Ну, ідзі гэты мішка. Так і ведала, што з ім ні пра што нельга дамаўляцца. О, Салют усім! ой, добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ну і дзе ты быў? О, і табе добрый вечар, Яночка. О, які ж ён добры, калі ты спазніўся. Ой, усяго на некалькі хвілінак. Мяне буслік папрасіў дапамагчы. О, вось яшчэ памочнік адшукаўся. О. Так і скажы, што цукеркі еў і адарвацца не мог. Дарэмна ты мне не верыш. Я сапраўды толькі ад бусліка. Ён папрасіў пасядзець побач, пакуль некалькі старонак прачытае. Яму ў кніжцы нейкае страшнае месца трапілася. Вядома, справы бусліка важнейшыя за мае. І ўвогуле, гэты малы такі баязлівец. Ой, Увесь час пра яго трэба клапаціцца. не пазнаю цябе, сяброўка. Ты ж наадварот, заўсёды бусліка апякала. Вось мне і не хочацца больш на яго час марнаваць. Лепш сваімі справамі займуся. Ну тады хопіць бурчаць. Давай ужо займацца тваімі справамі. Гэта я бурчу? Ды я ніколі не бурчу. Просто ты абяцаў прыйсці своечасова. І цяпер я Што? пакрыўдзілася і расстроілася. Ой, Яночка, ну не трэба плакаць без прычыны. Без прычыны. Да у мяне, можа, больш прычын для плачу, чым ва ўсіх вас. Але я трымалася. І больш не магу трымацца. Ой-ой-ой-ой-очки! Сябры, вы не ведаеце, што з нашай Янкай? Была ліска, а стала нейкая капрыска. Тупа, зараз жа перастань гаварыць пра мяне глупствы. А то я зараз як разлуюся. Ой-ой-ой, і што будзе? Ой, лепш табе гэтага не правяраць. Так, Янка, стоп! Не хапала нам яшчэ бойкі у калыханцы. Калі ты будзеш крудзіць мяне, магу з табой пабіцца. Нашу Янку падмянілі. Ці не? Зачаравалі! Тупа. Дакладна! Зачаравалі! Так, не набліжайся да мяне. Чаго? Таго, пакуль цябе хтосьці не расчаруе, не буду з табой гуляць. Не будзеш? Ну і выдатна. Мне такі сябар не патрэбны. Я ўвогуле зараз збяруся і пайду. Куды? Ды куды вочы глядзяць? Галоўнае, падалей. Бо тут ніхто мяне не любіць. Ну вось, прыехалі. Не прыехалі мы, а прыйшлі. Да што ж ты да кожнага слова чапляйся, Янка? Супакойся, калі ласка. Так, давай паклічам кагосьці з дарослых, няхай яны разбіраюцца, што з табой. Са мной? З табой. Са мной. Са мной ўсё выдатна. Гэта з усімі вамі нешта не тое. І я больш не хачу тут заставацца. Зараз лялек сваіх збяру і пайду. Эй, хто-небудзь, дапамажыце! Я, кому дапамога патрэбна моя. Салют, коска! Прывітанне і да пабачэння. Вы клікалі на дапамогу. Што тут адбываецца? Коска, спыні, калі ласка, Яну, а я табе раскажу, што здарылася. Не трэба мяне спыняць. Я пайшла. Ой, коска, а што гэта?
з Яною. Я спиніла Яночку з допомогою чаровного камінчика, як ти і просив. А розчарувати я її потім зможеш? Не змогу, Топочка, не хвалюйся. Давай розказуй, що здарилося. Ой, Коска, нашу Янку хтось ще до тебе зачарував. Як зачарував? Я ведаю, але з ёй докладно нешта не тое. Вось як. Ну, давай паспрабуем разобрацца. 1, 2, 3, 4, 5 пачынаюць чараваць. Цуды пачынаюцца, што адбылося з Яначкай, паўтараецца. Спачатку Яна на мяне раззлавалася на роўным месцы. Убачыла. Потым пакрыўдзілася і расстроілася, нават заплакала. Так. Потым зноў раззлавалася яшчэ больш. Хацела нават са мной пабіцца. О, сапраўдны жах. А потым увогуле стала нейкай холоднай. Сказала, што мы ўсе ёй не патрэбныя і што яна ад нас пойдзе. Ой, Коска, што з нашай Яночкай? Это нейкае злое чараўніцтва? Пачакай, Топачка, зараз я пагляджу, што з нашай Яначкай адбывалася з самай раніцы. Ну што, Коска? Я ўсё зразумела. Наша Яначка не выспалася, бо вельмі хвалявалася перад сённяшнім днём. Сапраўды, у яе было выступленне. А вось яго якраз і не было. Выступленне адмянілі. Ой-ой-ой, бедная Яна. Яна так рыхтавалася. І паесці наша Лізка за ўвесь дзень не змагла, бо цэлы дзень хвалявалася, раздражнялася. І ўвечары пасля цяжкага дня яна проста не стрымалася. І што ж цяпер нам рабіць з Янкай? Сябры, калі дзень прайшоў не вельмі добра, трэба спачатку паесці, потым хаця б нядоўга прагуляцца на свежым паветры і раней легчы адпачываць. Але зараз гуляць ужо позна. О! Не хвалюйся, Топачка. Зараз я Яночку расчарую, накармлю, пасля мы выйдзем падыхаць свежым паветра на некалькі хвілін, і ўсё будзе ў парадку. А мне што рабіць? А ты пакуль з дзеткамі паглядзі вячэрнюю казку. Сябры, калі вельмі стаміліся за дзень, трэба перакусіць, прагуляцца і адпачыць. А тое будзеце, як наша Янка, кідацца маланкамі і паліваць усё вакол дажджом. Зразумелі? Вось і выдатна. Тады глядзім мультфільм. Ну, як там Яна? Не хвалюйся, Топачка, з Яночкай усё ў парадку. Яна прасіла ў цябе прабачэння. Я ўжо яе прабачыў. Мы ж сябры. Я ёй так і сказала. Зараз яна спакойна спіць. І нам трэба рыхтавацца да адпачынку, а тое не выспімся і будзе дрэнна. Правільна, Топачка. Так што чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі глядзець спакойныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі.
сплюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.